Радуйся, свет, Христос иде, земля витай цара, готовый будет ты почуть, земли небесов спев, земли небесов спев, земли небесов гучный спев. Хай згибне грех, хай згибне зло, хай терны не растуть, з небесу свет пришло світло, шлях страчаний вернуть, шлях страчаний вернуть, шлях страчаний для нас вернуть. Правды же злом керує йон, йон свету володар, йон кличе всіх от тих часов, спознать Его любовь, спознать Его любовь, спознать Его любовь. Нараджэнне Ісуса Христа было дзіўна, і гэта першы яго цуд. Яких было шмат. Господ знов наведав свой народ. І зрабіў усіх людзей часткай гэтага народу праз свайго сына. Нават нас, тых, хто ніколі не ведаў Господа. Не ведаў Його любові. Так, Ён прымае кожнага, не гледзячы на знешні выгляд ці мінулыя ўчынкі. Патрэбна толькі прыняць яго ўсім сэрцам. Словы, што абвяшчаюць нам гэта, прамовіў стара Сімеон, калі ўпершыню ўбачыў маленькага Ісуса. Запісаныя яны ў Євангелії паводле Лукі у 2 раздзеле з 29 по 35 вершы. Сёння адпускаеш раба Твайго, владыка, паводле слова Твайго з мірам. Бо бачылі вочы мае збавенне Твоё, якое Ты угатаваў перад абліччам усіх народаў. Святло на асвятленне язычнікаў і славу народу Твайго Ізраіля. А Язэп і маці ягоная дзівавалі ад сказанага пра яго. І дабраславіў іх Сімон і сказаў Марыі, маці ягонай: «Вось, ляжыць гэты на ўпадак і на ўзвышэнне многіх у Ізраілі і на азнаку нязгодаў. І табе самой зброя пратне душу, каб адкрыліся помыслы многіх сэрцаў». Царь народился нам, Збавитель. Ісус небесаў дар з'явіўся. Свету святлом Ён стаў, надзеяй нам. Радуется земля у час родства, у час родства. Вздымем хвалу, прославим Яго, Ён збаўца, цар нарадзіўся, гэта раство. Ён збаўца, узнясі хвалу, Ён збаўца Господу Христу. Ён збаўца. Цудоўны вечар, спадарства, дабраславёны час. Але штосьці я не даглядзела, за сталом не хапае месца для Ісуса. Сапраўды, як гэта? Ды як увогуле прымаць у госці Господа, цара, у звычайнай проста вясковай хаце? Супакойцеся, паважаныя, не трэба турбавацца. Яму не патрэбны будынкі ці царскія палацы. Не патрэбны яму манументы і помнікі. Не патрэбны яму пампэзныя выявы, шматлікія арганізацыі, святары і намеснікі. Не патрэбны яму шматлікія ўбранствы. Яму патрэбна наша сэрца, каб жыць і быць у ім. Каб вучыць нас, клапаціцца аб кожным, суправаджаць у гэтым жыцці. А як нам больш даведацца пра яго? У Бібліі ёсць шмат цікавых гісторый з яго жыцця. Пра іх вы можаце даведацца на яе старонках. І вось што цікава. Христос быў сапраўдным сябрам апосталам у іх зямным жыцці.
Ён жа застаецца ім і зараз, і будзе і ў іншым жыцці. Ён можа стаць і вашым сябрам. Сябрам усіх тых, хто прыняў яго ў сваё сэрца. І аддаў яму сваё жыццё. Няхай Христос народзіцца ў кожным сэрцы. Няхай ён прынясе сваю любоў. Запрасіце яго ў сваё жыццё. Не адкладвайце на доўгі час. Ён чакае цябе. Ён хутка прыйдзе за намі. Мы будзем разам з ім назаўсёды. Са святам вас! Шчаслівага ўсім Раства! Чакаем цябе. Со святом вас, дорогие. З Рождеством Христовым. Читаю книгу «Открытие», 22 раздел, 16, 17, 20, 21 верши. «Я, Иисус, послав анёла моего засведчить вам гэта у церквах. Я есть корень и нашаток Давидов, зорка светлая и золковая. И дух и невеста кажуть, прийди, спрагнений хай приходить, і хто жадає, нехай бере воду життя за даром. Той, хто свідчить гэта каже, вось приду не в забаве, амінь. Так приди, Господи Иисусе, и милота Господа нашего Иисуса Христа з усіми вами. Амінь». Чуєш гучний спів з небес, народився нам Христос, мир и ласку на землю, пробачення всім принес. Повстає народ правдив, разом з воїнством святим, радостно ми обвестим, народився Божий Син. Чуєш гучний спів з небес, народився нам Христос. Всі аньоли і земля славять вічного Царя. Ми так само владару отдаємо усю хвалу. Сына Богу тело вів, как земный он шлях прожил.